У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашего Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас на гэтай урачыстасці, калі аддаём пашану Найсвяцейшай Марыі Панні. Праз яе заступніцтва даручаю усіх вас, усю нашу парафію. Просім, каб яна заступалася за намі, каб выпрашвала благословлення ў свайго сына. Просім таксама за ўсіх памерлых з нашай парафіі аб жыцці вечным. Перапросім Бога за нашыя грахі і слабасці, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком, занедбанием. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, молиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, а на землі спокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владыко небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми молення наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Бог, тільки Ти найвищийший, Єсус Христе, з Духом Святим ухвалимо Отця. Амінь. Молимся. Боже наш Ойче, Ты праз беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі падрыхтаваў годнае месца пребывання для Твайго Сына, а праз будучыя заслугі смерці Христа захаваў яе ад усялякага граху. Дзякуючы яе заступніцтву, дазволь і нам прыйсці да Цябе з чыстым сэрцам. Праз Пана нашага Єсуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога. Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Быття.
Калі ж Адам з'еў з дрэва, паклікаў пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» Ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я, і схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне, і еў я». І сказаў пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна маці ўсіх жывых. Гэта Слова Божае. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учиніў цуды. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учиніў цуды. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учиніў цуды. Яму дапамагла яго правіца і яго святое плячо. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учиніў цуды. Показаў Пан сваё збаўленне, перад вачыма народаў аб'явіў сваю справядлівасць. Успомніў пра сваю вернасць і міласэрнасць для дому Ізраэля. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учиніў цуды. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Усклікайце Пану ўся зямля, радуйцеся, спявайце і грайце. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учиніў цуды. Чытанне паслання святого апостола Паўла да эфесцаў. Браты, благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, якім благаславіў нас у Хрысце усякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах, бо Ён выбраў нас у ім перад стварэннем свету, каб мы былі святымі і беззаганнымі перад ім у любові. Ён прадвызначыў нас для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле ўпадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якою Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У ім мы сталі ўдзельнікамі, будучы прадвызначанымі адпаведна задуме таго, хто здзяйсняе ўсё паводле намеру волі сваёй,
каб мы, якія раней спадзяваліся на Хрыста, былі на пахвалу Ягонай славы. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословенная ты меж женщинами. Аллилуйя, аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад галілейскі, які называўся Назарет, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзеф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл увайшоў да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад слоў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. І вось зачнеш ва ўвонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна. І валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6 месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, вось гэтая ўрачыстасць заўсёды ставіць мяне ў такой сітуацыі, што узгадваю гэты час з навукі, каб нейкім сваім розумам папросту дайсці да таго, што яна азначае. Зноў і зноў стаюся такім вось невучым, такім тым, хто не ведае, тым, хто не да канца ўсяго разумее. Зноў і зноў хачу сваім розумам ахапіць вось менавіта гэтую таямніцу беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. І калі вось так прыглядацца да гісторыі, калі гэтае свята больш стала такой урачыстасцю афіцыйнай, то гэта было не так шмат даўно часу. У 1854 годзе папа Пій IX, уже богославёны Пій IX, абвяшчае гэты дагмат аб беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэты дагмат, ён амаль увесь мы яго чулі падчас вось гэтай малітвы на пачатку. А менавіта гэта праўда ў тое,
што павінен верыць кожны католік, аб тым, што Марыя была зачатая без першароднага граху, гледзячы на тыя будучыя заслугі яе сына Езуса Хрыста, нашага збаўцы. І каб вось гэта добра зразумець, то тут нам з дапамогою Касцёл дае вось менавіта сённяшняе слова. Хоць мы, можа, ўжо не раз, напэўна, чулі і першае чытанне, і апошняе чытанне з Евангелія, і, напэўна, яшчэ не раз яго пачуем, вось у Адвенце таксама, і на Божае нараджэнне будзем чуць гэтыя словы. Але тое, што адбываецца вось у першым чытанні, гэта працяг вялікай, можа, той працяг апісання вялікай катастрофы чалавека. Калі Бог вось стварае Адама і Еву, калі змяшчае іх у раі, калі прыбывае разам з імі, калі людзі маюць магчымасць бачыць, маюць магчымасць таксама любіць Бога вось так беспасрэдна, вельмі блізка. І ў гэтых адносінах з'яўляецца дэман, які кажа, што Бог цябе не любіць, Бог вось табе забараняе, Бог цябе абмяжоўвае. І яны з'ядаюць гэты плод, невядома які, і вось тут далей адбываецца гэты дыалог, тое, што адбываецца ў раі. Калі Адам з'еў з дрэва, Бог паклікаў Адама і сказаў яму, дзе ты? І ў гэты момант вось Адам пачынае хавацца ад Бога. Я так узгадываю, калі вось сапраўды быў студэнтам, асабліва тады ў Віцебску хадзіў у касцёл, то калі меў вось гэты цяжкі грэх і не мог прыступаць да камуніі, то заўсёды дзесьці стараўся схавацца у тагачаснай віцебскай катедры дзесьці за наваю, вось, каб мяне не было бачна, каб нейкім чынам мяне папросту не заўважылі. Гэта, канешне, наіўна вось хавацца ад Бога, але так паглядзіце, што ў нашай рэчаіснасці і тое, што адбывалася там, у раі, яно так сапраўды вельмі падобнае. Мы таксама, калі вось зграшым, калі грэх дзесьці пануе ў нашым сэрцы, то думаем, што можам схавацца ад Бога ў кустах. Думаем, што можам схавацца ад яго дзесьці вось за калонную, дзесьці за наваю, каб нас не бачылі. А пазней чалавек таксама дзесьці вось такім чынам хаваецца, што папросту перастае хадзіць у касцёл. Можа быць, гэта адзін тыдзень, другі месяц, часамі год. Стараецца забыцца вось менавіта пра тое, што Бог увогуле існуе, бо чымсьці папросту сябе заняць, шукаць нейкую такую прыемнасць гэтага свету, якая можа дапамагла забыцца і схавацца ад Бога. Я думаю, што такі досвед, такое дасвядчэнне шмат хто з нас перажываў. Далей адбываецца у наступнай частцы дыалогу Бог пытаецца у Адама: хто ж сказаў табе, што ты голы? Можа, ты еў з дрэва, з якога я забараніў? І адказ Адама — гэта зноў жа нашы паводзіны, якія вось таксама і мы да гэтай пары гэта ўжываем. Хто ж вінаваты у нашым граху? Хто сказаў нам гэта зрабіць? Ну, што мы адказваем? Мы адказваем, што гэта вось жанчына, што гэта іншы чалавек, што гэта пазней, калі гэта не жанчына, так гэту жанчыну даў ты мне, Божа, то мы кажам, значыць, гэта ты, Бог. І вось паглядзіце нават з таго, браты і сёстры, як мы спавядаемся, як мы прыходзім, як мы каемся да гэтай пары ў нашых грахах, як гэтая ментальнасць першароднага граху, наколькі яна моцная, як дзейнічае ў нас да гэтай пары. Чаму мы кажам, што вось не ходзім у касцёл у нядзелю? Альбо хто нас змушае красці, хто нас змушае здрадзіць свайго мужа ці жонку? Ну, бо муж такі, так? Не хаджу ў касцёл, бо таксама вось, ну, то людзі тут гэты каранавірус цяпер прынеслі, бо шмат працы, бо трэба адпачыць, бо дзеці, і ў канцы канцоў прыходзім, ну, то, Божа, ты такі свет стварыў. Ты ў гэтым вінаваты. І так вось гэты механізм першароднага граху, ён так сапраўды, той, які вось праявіўся у Адама і Евы, ён дзейнічае
у нас да гэтай пары. Наступнае, што адбываецца у раі, ёсць гэты вось наказ Пана Бога, у якім Касцёл ужо ад пачатку бачыць так званае протаевангелие альбо першую добрую навіну. А менавіта тая, што Бог устанаўлівае варожасць паміж патомствам жанчыны і патомствам змея, варожасць паміж чалавекам і паміж дэманам. І абяцае, што вось тваё патомство, яно сатрэ галаву змея. Змей будзе ўдарацца ў гэтую пяту, але нічога не зможа зрабіць. Будзе сціраць галавою пяту вось менавіта патомству гэтай жанчыны. І гаворка ідзе менавіта ў той момант, вось збаўляецца гэтае протаевангелие, гэтая добрая навіна, яна спаўняецца ў жыцці Марыі. У той момант, калі Марыя кажа Богу так: «Я твоя пакорная слуга, няхай станецца паводле твоей волі». Калі Ева кажа, што не, яна паддаецца гэтай спакусе, яна не паслухмяная волі Божай, то Марыя кажа так: «Няхай станецца паводле твайго слова». І ведаеце, браты і сёстры, гэтая вось урачыстасць Марыі, беззаганна зачатай, яна дадзеная нам не дарма. Таксама Касцёл хоча праз гэта нам нагадаць, нам прыпомніць менавіта аб нашым пакліканні. Святы апостол Павел у гэтым лісце да паслання да эфесцаў кажа, што гэта наше прызначэнне быць беззаганнымі, быць святымі. Бог выбраў нас у Христе, каб мы былі беззаганнымі і былі святымі. І сёння вось, калі мы гэтую урачыстасць адзначаем, і калі перажываем адвент, і шмат хто з нас ходзіць на рарат, і шмат таксама людзей спявае гадзінкі, то можам з гэтага таксама вось убачыць і ў Марыі навучыцца казаць дэману не. Праз гэта таптаць галаву дэмана. Казаць дэману не, гэта значыць казаць Божай волі так. Няхай исполніцца твоё слово. Браты і сёстры, і гэтаму сёння вучыць нас Марыя. Добра, каб гэтае слово, якое вось дае нам Касцёл, каб яно сапраўды захавалася ў нашых сэрцах, каб мы, аддаючы пашану найсвяцейшай Марыі Панні, прасілі яе заступніцтва, патрэбнай ласкі, каб вучыла нас казаць дэману не, каб вучыла казаць Богу так. Амен. Паўстанем, вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага. Явился от Духа Святого, с Девой Марии, и стався человеком, укрыжован так само за нас, Римский певец, был замучен и похован, и на третий день воскрес, подле Писания, и взошел на небо, видеть пророчается, и снова придет в хвале, судить живых и померк, и Бога
праз заступніцтва Христовай Маці, якую Бог адарыў асаблівай прывілеі і захаваў ад усялякай заганы першароднага граху, молімся аб патрэбных ласках для ўсяго Касцёла і свету. Молимся за весь костел, каб ён захаваў свою безаганнасць Христовой абраніцы. Цябе просім. Молимся за святароў, каб яны абуджалі ў людскіх сэрцаў любоў да Христа і яго безаганнай маці. Цябе просім. Молимся за тых, хто дзеля Христа жыве ў чыстасці, каб іх жыццё было дзейсным знакам Божага валадарства. Цябе просім. Молимся за дзяцей і моладзь, каб Марыя ахоўвала іх душы ад уплываў дэмаралізацыі і бязвер'я. Цябе просім. Молимся за цяжарных жанчын, каб яны атрымалі належную апеку і спадзяваліся на Божую дапамогу. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы праз навяртанне сэрца і пакаяння імкнуліся да паяднання з Христом. Цябе просім. Всемагутны вечны Божа, Ты захаваў маці свайго Сына ад заганы граху. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы не прывязваліся да зямных дабротаў і маглі заўсёды жыць у Тваёй ласцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Дух Святый, Ты приди и любовью наполни.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Усемагутны Божа, прими збавенную ахвяру, якую мы Табе складаем у дзень урачыстасці беззаганнага зачаття Найсвяцейшай Панны Марыі. Мы верым, што Твою ласкаю, якая апярэджвае, Ты захаваў яе ад усялякага граху і просім Цябе праз яе заступніцтва вызвалі нас ад усіх правінаў. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. Угору серця. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святый Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты захаваў Найсвяцейшую Панну Марыю ад заганы першароднага граху і напоўніў яе ласкаю, каб учыніць яе годную маці для Твайго Сына, пачаткам і вобразам Касцёла. Яго беззаганнай абраніцы, якая зяе незвычайным хараством. Марыя, найчысцейшая Панна, дала свету Сына нявіннае ягнё, якое знішчыла нашыя грахі. Выбраная сярод іншых, яна выпрашвае ласку для Твайго народу і з'яўляецца для яго узорам святасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы. Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благасловлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твоему чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам научыць нас вечным дарам для Цябе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Ёзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Бог так полюбіў нас, то спаслаў нам як Збавителя свайго адзінароднага Сына. Таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Боже, який береш на
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варта, как ты прийшов до мене, а скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа.
Помолимся. Пане наш Боже, нехай прийняти намі сакрамент загоюють у нас рани, нанесені першородним грахом, ад якого Ти заховав найсвятейшую Панну Марию, праз ласку беззаганного зачаття, праз Христа, Пана нашага. Дорогі мої, ще раз віншую усіх вас з гэтай урачыстасцю. Сапраўды, варта нам вучыцца ад Марыі, варта прасіць яе заступніцтва яшчэ за адной такой формай малітвы, таксама старажытнай формы усходняга касцёла з'яўляецца акафіст, на які вас усіх сардэчна запрашаю. Праз некалькі хвілін пасля святой імшы будзе цэлебрацыя гэтай малітвы, вельмі прыгожай, старажытнай. Захвочваю вас да ўдзелу. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Схіліце галовы на благаслаўленне. Бог, які збавіў свет праз свайго Сына, народжанага з Панны Марыі, няхай адорыць вас сваім благаслаўленнем. Няхай вас заўсёды атуляе сваёй апекаю Панна Марыя, якая нарадзіла даўцу жыцця. Усіх вас, якія сабраліся тут, каб у гэты дзень аддаць ёй пашану, няхай Бог адорыць сапраўднай радасцю і вечным шчасцем. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, моцью Божией, скинь у пекла сатану и інших злых духов, які нас будуть ужасною Марія, пригожа
Акафіст. Ад грэчаскага акафістас, гімн, пры спевах якога не сядзяць, несядальная песня. Асаблівы хвалебны спеў у гонар Збавіцеля, Божай Маці або святых. Акафіст Найсвяцейшай Багародзіцы або вялікі акафіст з'яўляецца першым з вядомых акафістаў. Паўстаў хутчэй за ўсё у VI стагоддзі, паводле некаторых дадзеных паміж III і IV сусветнымі саборамі, дакладна не пазней 626 года. Аўтарамі маглі быць прападобны Раман Спадкевіч, Георгій Пісіцкі і патрыарх Сергій і іншыя. Лічыцца, што літаратурны тэкст акафіста быў перапрацаваны і дапісаны пасля 626 года, калі Канстанцінополь быў вызвалены ад аблогі аварамі і славянамі. Сталіца была акружана з мора і сушы. Становішча было безнадзейным. Маці Божая явіла цудоўную дапамогу, і горад быў выратаваны. У падзяку за гэта заступніцтва у гонар Маці Божай быў створаны вялікі акафіст. Гімн складаецца з двух частак – гістарычнай, у ёй адлюстрованы падзеі гісторыі збаўлення, звязаныя з увасабленнем, і тэалагічнай, змяшчае вызнанне дагмату веры. Акафіст прадстаўляе сабой 25 песень, якія размешчаны па парадку літар грэчаскага алфавіту, 13 кандакаў і 12 ікасаў. Кандак – кароткая хвалебная песня, ікас – вялікая песня. Галоўная асаблівасць і асноўны змест ікасаў заключаюцца ў 12 кожных раз розных зваротаў да Багародзіцы, якія пачынаюцца са слова «радуйся». Гэтыя звароты уяўляюць сабой малітоўна-паэтычныя варыяцыі на тэму прывітання, з якім звярнуўся анёл Габрыэль да Найсвяцейшай Дзевы Марыі ў дзень благавешчання. «Радуйся, дабрадатная, Господ з табою». Паэт укладвае словы прывітання ў вусны каго-небудзь з удзельнікаў евангельскай альбо царкоўнай гісторыі. Анёла Габрыэля, немаўля Яна Хрысціцеля, які знаходзіцца яшчэ ў чрэве Лізаветы, пастухоў, вешчуноў, вернікаў царквы і гэтак далей. Кожны ікас заканчваецца адным і тым жа рэфрэнам «Радуйся, Дзева Маці». У канцы кожнага кандака спяваецца «Алілюя», што азначае «Хваліце Бога».
Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Могутная владарка, Богородица, мы верные слуги Твои, выбавленные Тобою от бедов. Песни удячности и перемоги Тебе приносим. Ты ж маючи силу непереможную, от усяких напастей выратуй нас. Как нам ускликнуть? Радуйся, Дева, Мати. Князь Анёлов был послан из неба сказать Богородице, радуйся, убачивши, як ти, Господи, прийняв тіло ад яє, калі яще не стих безтелесный голос ягоных словаў, ён сумеўся і усклікнуў. Радуйся, бо дякуючи Тобі радость засяє. Радуйся, бо простя безгине прокляв. Радуйся, узняття з падіння Адама. Радуйся, вызволение Евы от слеза. Радуйся, недосяжная вышиня думок людских. Радуйся, глубиня непроникальная навод для анёлов. Радуйся, посаду ладара. Радуйся, но збитка того, хто носить усё. Радуйся, зорка, праз якую сонце зазяло. Радуйся, у лоні Божого втілення. Радуйся, бо праз Тебе обновляється все створення. Радуйся, бо праз Тебе поклоняється Творці. Радуйся, Дева, Мати. Ведаючи свое чистое дзявоцтва, святая смело отказвае Габрыелю, дзіўнымі і цяжкімі да ўспрыняцця для душы маёй застаюцца словы Твае. Што гэта ты кажаш мне пра нараджэнне без семя зачатага і клічаш Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Хочучи спознать непознавальное, дева сказала анёлу, скажи мне, як можа сын народиться от девы, а тою отказ со страхом ускликнул. Радуйся, удельница тайни
Сила Усявышняга оцянила тады бязвінную, і яна зачала. Ён явіў добраплоднае улонне яе, быццам ніву урадлівую для ўсіх, што жадаюць жаць збаўленне і клічуць Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Маючы ва ўлонні сваім Бога, дзева спешна паспяшыла да Альжбеты, сын якое ва ўлонні яе, пачуўшы прывітанне, усцешыўся і ўзварухнуўся, быццам хацеў уславіць Богородицу песняю. Радуйся, Галинка неувядального куста. Радуйся, набыток несмяротного плоду. Радуйся, бо ты узрастила человеколюбного земляроба. Радуйся, бо ты народила садовника життя нашого. Радуйся, ніво, що приносить багатий плод ласкав. Радуйся, стол повний багаття спогади. Радуйся, бо през тебе рай знов зацвітає. Радуйся, бо ти рихтуєш супокоєння душам. Радуйся, духмяний пах молитви. Радуйся, очищення всього світу. Радуйся, Божая спогадливость до людей. Радуйся, отвага на смяротних звертаться до Бога. Радуйся, Дева Маті. Праведный Язэп сумеўся, гледзячы на цябе бязвінная, і спакусіўшыся усумніўся ў тваім дзявоцтве, калі ж ён даведаўся, што гэта сталася праз Духа Святога, усклікнуў Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пастухі пачулі галасы анёлаў, якія славілі прысце Хрыста ў целе, і пабеглі да яго, як да пастыра. Убачыўшы, як ён быццам беззаганнае ягнё спачываў на руках Марыі, уславілі яе клічучы. Радуйся, Маті ягняці і пастира. Радуйся, двор статку духовних овечок. Радуйся, ти, що проганяєш необачних звяров. Радуйся, ключ до
Мудроцы угледели зорку, что вела до Бога, и пошли за ёю. Зяннее быццам ліхтар асвятляла ім шлях да магутнага ўладара. І яны, знайшоўшы недасяжнага, усклікнулі Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сыны хальдейскія ўбачылі на руках дзевы таго, хто рукою сваёю людзей стварыў, і зразумелі, што ён, уладар, хоць і прыняў выгляд слугі. Яны паспяшылі ушанаваць яго падарункамі і ўсклікнулі благаславёнай. Радуйся, маці незаходнай зоркі, радуйся, світанак таємнага дня, радуйся, бо ти потушила огонь воды, радуйся, просвітлення посвячених у тайницю Тройці. Радуйся, бо ти чоловіка ненависника позбавила моці. Радуйся, бо ти об'явила нам Господа Христа, чоловіка любця. Радуйся, бо ти вибавила нас, а ти дала служення. Радуйся, бо ти ратуєш нас з твані нечистих справ. Радуйся, бо ти погасила поклонення огню. Радуйся, визволення від полымя грешних думок. Радуйся, наставниця і приклад чистині для вірних. Радуйся, радость усіх народів. Радуйся, Дева Маті. Мудрацы вярнуліся ў Бабілён баганоснымі вестунамі, і, спаўняючы прароцтва Таё, прапаведвалі ўсім Цябе як Хрыста. Яны пакінулі бяздумнага Ірада як пустаслова, што не ўмеў пяяць Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты, Збавителю, просвятлив Египет святлом правды, і развеяў цемру маны. Ідалы ягоныя не ў змозе стаяць перад Тваёю сілай упалі, а людзі, выбаўленыя ад іх, уславілі Богородицу. Радуйся, поправление людей. Радуйся, упадок бесов. Радуйся, бо ты перемогла силу маны. Радуйся, бо ты выкрала и лжу, и
шлях для тих, що у темри. Радуйся, покрыва свету боль широкое за небо. Радуйся, еже, что заменила ману. Радуйся, служка святой радости. Радуйся, обетованная земля. Радуйся, криниця, з якої тече мед і молоко. Радуйся, Дева Маті. Дачамёна, якому настаў час, сысці з гэтага зманлівага свету, прынеслі цябе як дзіцятка, але ён спазнаў у табе дасканалага Бога, і дзівячыся з тваёй невыказнай мудрасці усклікнуў Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Творца з'явіўся і паказаў нам стварэнням сваім новы твор. Ён выйшаў з бессмяротнага ўлоння дзевы, захаваўшы яе непарушнаю, каб мы, бачачы гэты цуд, уславілі яе. Радуйся, кветка нетленности. Радуйся, венец устреманности. Радуйся, светлый образ воскресения. Радуйся, приклад життя ангельського. Радуйся, древо солодкоплодне, з якого вірния кормяться. Радуйся, кусту тіню листя, у якого многие знаходять припинок. Радуйся, бо ти народила праведника тих, що зблудили. Радуйся, бо ти носила в лоні викупителя полонних. Радуйся, умилостивление праведного судьи. Радуйся, пробачение многих грешников. Радуйся, бо предказня верных. Радуйся, любовь, что всякое жадание перевзыходить. Радуйся, Дева Маті. Бачачы дзівоснае нараджэнне, аддалімся ад свету і перанясемся думкаю на неба. Вось найвышэйшы Бог з'явіўся на зямлі як чалавек, каб узняць да нябеснай вышыні тых, што клічуць Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Неумяшчальнае слова было поўнасцю прысутнае на зямлі, не пакінуўшы неба, бо гэта было не перамяшчэнне, але Божая спагада, што нарадзілася ад дзевы, якая прыняла Бога і пачула такое ўсхваленне. Радуйся, умяшальня неумяшальна
дявоцтва і материнства. Радуйся, бо праз Цябе наш грех быў адкуплены. Радуйся, бо праз Цябе рай быў адчынены. Радуйся, ключ Христовага валадарства. Радуйся, надея вечных добротаў. Радуйся, Дева Маці. Усе анёлы здзівіліся, угледзеўшы веліч уцелаўлення Твайго. Недаступны Бог, Ты стаўся даступным для людзей, жыў сярод іх і чуў, як яны ўсклікаюць Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Шматслоўныя красамоўцы моўкнуць быццам рыбы, перад Табою, Багародзіца. Яны не ў змозе растлумачыць, як Ты сталася маці, застаўшыся дзеваю. Мы ж, дзівячыся гэтай тайніцы, з вераю клічам. Радуйся, сховішча мудрасці Божай. Радуйся, скарбніца ягонага провіду. Радуйся, бо Ты паказваеш нямудрасць мудрых. Радуйся, бо Ты вучоных бязмоўнымі чыніш. Радуйся, бо Ты дапытлівых у замяшанне прыводзіш. Радуйся, бо Ты змушаеш змоўкнуць казачнікаў. Радуйся, бо Ты разбурыла разважанні атэнцаў. Радуйся, бо Ты напаўняеш сеці рыбакоў. Радуйся, бо Ты ратуеш людзей з глыбіні няведання. Радуйся, бо Ты прасвятляеш усіх ведаю. Радуйся, карабель для тых, што жадаюць збаўлення. Радуйся, прыстанішча для тых, што плывуць па моры жыцця. Радуйся, Дева Маці. Творца ўсяго прыйшоў з уласнай волі на свет, каб збавіць яго. Бог і пастыр, Ён з'явіўся дзеля нас авечак сваіх, як чалавек, паклікаўшы падобнае падобным, як Бог Ён пачуў. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Богородица Дева, Ты оборонная сцяна для дзеваў і ўсіх, хто прыбягае да Цябе. Творца неба і зямлі упрыгожыў Цябе, пасяліўшыся ва ўлонні Тваім уся чыстая, і навучыўшы нас клікаць. Радуйся, столб дзявоцтва. Радуйся,
скришила того, хто розбещває думки. Радуйся, бо ти народила себе та чистині. Радуйся, весельний покой духовного шлюбу. Радуйся, бо ти з'єднала вірних з Господом. Радуйся, ласкавая узгодовальница Дева. Радуйся, надейная охотница святых душа. Радуйся, Дева, Мати. Усіх песняў замала, каб належна уславіць безліч ласкаў Тваіх. Калі б уладару святы нашых песняў было як пясчынак на беразе мора, то і гэта як нішто ў параўнанні з тым, што Ты ўчыніў для нас, якія клічам Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы бачым святую Деву, што быццам ясны светач свеціць тым, што ў цемры. Запаліўшы духоўны агонь, яна прыводзіць усіх да пазнання Бога і прасвятляе розум. Дзеля гэтага славім яе і пяем. Радуйся, проміння мощного духовного сонця. Радуйся, блистані незагодного святла. Радуйся, маланка, що освятляє душі наші. Радуйся, гром страшний для ворога. Радуйся, заранка, що предвещає великое світло. Радуйся, криниця, з якої тече шмат струменная рака. Радуйся, правобраз очищального хросту. Радуйся, бо ти одимаєш агіду граху. Радуйся, вода, что обмывает сумление. Радуйся, чаша полная радости. Радуйся, по Христовой духмяности. Радуйся, ожитовление тайной радости. Радуйся, Дева, Мати. Каб даць вызваленне ад старых даўгоў, той, хто сплочвае даўгі ўсіх людзей, сам зышоў да тых, што адышлі ад ягонай ласкі. Разарваўшы сведчанне віны, ён пачуў ад усіх Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Славім Твоё мацярынства і аддаем хвалу Табе, Богородица, як адухаўлёнай святыні, бо ў Тваім улонні пасяліўся Господ
які трымае ўсё ў сваёй руцэ. Ён асвятліў і уславіў Цябе і навучыў нас пяяць Табе. Радуйся, селища Бога слова. Радуйся, вышейшее за святое святых. Радуйся, кивот позолоченный духом. Радуйся, невычерпная скарбница життя. Радуйся, шмат каштовний вянець добрих уладаров. Радуйся, похвала побожних святоров. Радуйся, непорушный столб церкви. Радуйся, незнищальная стена володарства. Радуйся, Бог простя бестях первою сносится. Радуйся, бо тобою вороги перелагаются. Радуйся, лекарка тела моего. Радуйся, збавление души моей. Радуйся, Дева Матерь. Усяхвальная Маці, што нарадзіла Слова, свяцейшае за ўсіх святых, прымі гэтыя нашыя малітвы, выбаў ад усіх бедаў і вызваль ад будучых мукаў тых, хто пяюць Табе. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Молімся словамі, яких нас навучив Єсус Христос. Ojcze nasz, который есть у небе, святейся. Молимся. Боже, Ты праз беззаканное зачатие Найсвятейшей Панны подрыхтовал своему Сыну годное пробывание у невинным улонні, и праз заслуги будучей смерти Христа заховал ее от усялякой провины. Дозволь нам праз ее заступництво дойти до Тебе без граху, праз Пана нашего Иисуса Христа, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай
хай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа.